Гэта зменіць мой ПК назаўжды. Апошняя дэталь, якой не хапала, каб ён стаў ідэальным. Нарэшце дачакалася свой Corsair H150i Elite. І, вядома, урвала яго на распродажы. Чаму менавіта гэты AIO? Прыкідвацца экспертам не буду, але па водгуках падаецца мне добрым і надзейным кулерам. 360 мм значыць мусіць добра спраўляцца з тэмпературамі. Яшчэ і топавыя вентылятары AF120 Elite ад Corsair. Ну і па-другое, бо белы. Калі вы папярэднія відэа не глядзелі, я за гэта свядома пераплочваю. Усё, трошку памаўчу, а вы пакуль можаце націснуць падабайку, каб падтрымаць мой канальчык. Здаецца, ўсё на месцы, можна ставіць. Але пра гэта ўжо ў іншым роліку.